Паважаныя пасажыры, аўтобус рухаецца па маршруту нумар 32. Мікрараён Паўночны. Універсітэт. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – праспект Савецкая. Прыпынак – праспект Савецкая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Жукава. Прыпынак – Жукава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Свяцілаўскае. Возера. Прыпынак – Свяцілаўскае. Возера. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Вуліца Прамысловая. Прыпынак – Вуліца Прамысловая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Баранавіцкі завод аўтаматычных ліній. Прыпынак – Баранавіцкі завод аўтаматычных ліній. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Электрасеткі. Прыпынак – Электрасеткі. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Жалезабетонная канструкцыя. Прыпынак – Жалезабетонная канструкцыя. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Кірова. Прыпынак – Кірова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Баранавіцкае вытворчае баваўнянае аб'яднанне. Прыпынак – Баранавіцкае вытворчае баваўнянае аб'яднанне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Фабрычнае. Прыпынак – Фабрычнае. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Сярэдняя школа нумар 15. Прыпынак – Сярэдняя школа нумар 15. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак – Універсітэт. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Прыпынак – Універсітэт. Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыезныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы.